Сацыяльна-адукацыйны праект «Першы» рэалізуецца кампаніяй А1 пры падтрымцы арганізатараў канферэнцыі TEDx Мінск. У вучняў 9, 10 і 11 класаў з'явілася магчымасць рэалізаваць праект па адным з 4 накірункаў і расказаць пра яго на ўсю краіну і нават на ўвесь свет. Аб ім нам распавядуць госці, начальнік аддзела карпаратыўных камунікацый кампаніі А1 Мікалай Брыдзелаў і ліцэнзіат, арганізатар канферэнцыі TEDx Мінск Ганна Козлова. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Мы ведаем, што гэты праект праходзіць ўжо не першы год, і А1 прымае ўдзел не першы год. Раскажыце, калі ласка, у чым яго спецыялізацыя і чым ён адрозніваецца ад папярэдніх, ад мінулага года? Так, гэты праект ладзіцца ўжо другі год, і ў мінулым годзе ён называўся по-другому. Гэта быў праект Welcome Youth. Ну, зараз разумела, чаму першы, потому што А1, так? Верно. І у гэтым годзе ён працярпеў рэбрэндинг, так само, як і кампанія. І зараз ён называецца «Першая». Але механіка конкурсу пры гэтым не змянілася. Мы, як у мінулым годзе, робім гэты конкурс пры падтрымцы супольнасці TEDx Мінск. І трэба адзначыць, што ў гэтым годзе наш конкурс стаў яшчэ больш маштабным. Па-першае, мы будзем ладзіць навучальную праграму не толькі ў Мінску. У мінулым годзе гэта быў Мінск, але зараз гэта і Віцебск, і Магілёў, і Гродна, і Гомель. Таксама да конкурсу мы заклікаем моладзь не толькі 10-11 класаў, але і 9 класаў. Але незменным, вельмі важна адзначыць фактарам, з'яўляецца тое, што працоўнай мовай нашага конкурсу першая з'яўляецца беларуская мова, і таму мы заклікаем усіх юнакоў і дзяўчын, якія пададуць свае заявкі на конкурс, рабіць гэта на беларускай мове. Мікаэл, а што трэба зрабіць старшакласніку, каб прыняць удзел у вашым праекце? Так, усё проста. Пачынаючы з сённяшняй даты, з 8 кастрычніка, на працягу 5 месяцаў да 8 сакавіка мы заклікаем застаўляць свае заявкі на сайце generation.a1.by для таго, каб прыняць удзел у конкурсе. Заходзьце, калі ласка, на сайт, усё вельмі падрабязна апісана, і тых, хто дойдзе з намі да фіналу, які будзе арганізаваны, як і у мінулым годзе, у маі, будзе вялікая канферэнцыя TEDx Youth Мінск, якая таксама будзе праходзіць пры падтрымцы супольнасці TEDx Мінск. 10 юнакоў і дзяўчын прымуць удзел у ёй, раскажуць аб сваіх ідэях, якія з іх кропкі гледжання змяняюць мір, і атрымаюць карысныя прызы ад А1. Ось яшчэ будуць і падарункі. Добра. Ганна, раскажыце, што такое TED? Я спадзяюся, што няшмат у нас гледачоў ёсць, якія не ведаюць гэта, але як развіваецца гэты рух у Беларусі? TED – гэта некамерцыйная арганізацыя, дзейнасць якой прысвечана распаўсюджанню якраз ідэй. Часцей за ўсё ў форме кароткіх натхняючых маналогаў. Там ёсць нейкі адзначаны хранаметраж. 18 хвілін, так. Так, 17. 18. У срэднім. TED пачаў сваё існаванне ў 84-м годзе ў ЗША, але ёсць яшчэ такой накірунак, гэта TEDx канферэнцыі. Гэта незалежныя канферэнцыі, якія праводзяцца па ліцэнзіі TED. Але яны праводзяцца по ўсяму свету, у розных гарадах, у розных краінах. І у нас в Мінску таксама. З 2009 года праводзяцца такія мерапрыемствы. Яны прыгадзілі пад назвай TEDx Мінск і TEDx Няміга. З 2017 года мы зноў праводзім іх пад назвай TEDx Мінск. І дарослыя, а з прошлага года і падлеткі таксама выступляюць з кароткімі маналогамі, як на вялікім TED-е. Вось, раскажыце, калі ласка, як ментары TEDx будуць рыхтаваць удзельнікаў канферэнцыі, фіналістаў праекта «Першыя»? Праца з ментарамі, зразумела, індывідуальная. Галоўная задача – гэта знайсці такія маўленчыя, выяўленчыя сродкі, якія памогуць найлепш данесці гэтую ідэю. Мы абмяркоўваем яе, працуем над тэкстам, над маўленнем, будзеце вучыць, як правільна распавядаць. Праводзім рэпетыцыі з камандай, і калі ёсць такая неабходнасць, спробуем создаць адпаведны настрой і пазбавіць падлеткаў ад хвалявання, ад... Менторы будут перед выходом выходить разом с ними и говорить: давай, все отрымается, наперед. Так и было. А сколько менторов будете принимать удел? Як и в прошлом году 5.
І хацеў бы адзначыць, што ў гэтым годзе у параўнанні з мінулым у нас з'явіўся яшчэ адзін накірунак, у рамках якога падлеткі могуць прапанаваць свае ідэі. У прошлым годзе гэта была культура, тэхналогія, інклюзія, а зараз мы прапануем папрацаваць над ідэямі па экалогіі. А экалогія гэта дадатковы Вельмі накірунак. Так, Можна так, чацвёрты. І ў гэтых галінах можна працаваць і абмяркоўваць свае ідэі. Таким чынам, 4 накірунка, 10 удзельнікаў і 5 ментраў у праекце, так? Так, і одна вялікая канферэнцыя. А падарункаў колькі? 10? Колькі? Цікавае пытанне. Цудоўна. Дякую вялікі, што прыйшлі, што расказалі. Мы запрашаем падлеткаў удзельнічаць у гэтым конкурсе, у гэтым праекце першае. Аб сацыяльна-адукацыйным праекце першае нам распавялі начальнік аддзела карпаратыўных камунікацый кампаніі А1 Мікалай Брэдзелеў і ліцэнзіят і арганізатар канферэнцыі TEDx Мінск Ганна Казлова.